Сябры, прывітанне. Сёння хачу падчас гэтага спаткання адказаць на тыя пытанні, якія атрымоўваю ад вас. Вельмі шмат хто з вас тэлефанаваў, пісаў паведамленне, і, як правіла, пытанне паўтаралася тое самае. Так, скажы, ксёндз, так трэба ісці ў касцёл ці не трэба ісці ў касцёл? Натуральна, гэтае пытанне ўзнікае ў сувязі з тым, што ведаем, сёння ў свеце віруе каронавірус. У Беларусі ён таксама ёсць. Гэта зараза, на жаль, не абмінае ніводную краіну. І яшчэ вельмі далёка таксама да таго апагея, калі будзем сведкамі, што будзе хварэць шмат людзей. Гэта непазбежна. Некаторыя таксама будуць паміраць. На жаль, і гэта непазбежна, але, сябры, такі парадак рэчаў у гэтым свеце, які створаны Богам. Не трэба гэтага баяцца. Сёння я разумею, што вельмі добра атмасферы сённяшняга дня пасуюць словы з кнігі прарока Ераміі, калі прарок Ерамія ў 20 раздзеле у вершы 10 кажа: «Я чуў пагалоскі многіх страх навокал». Гэты страх сапраўды прысутнічае, і ён аб'ектыўны, ён мае права быць з аднаго боку, да? Калі бачым небяспеку, нармальна, што ўзбуджаецца страх. Але з іншага боку, сябры, калі маем толькі веру ў сваіх сэрцах, хрысціянскую веру, ці ж можа быць у нашых сэрцах паніка, нават калі смерць перад тваім тварам стаіць? Чаго баяцца? Хрыстос сказаў адназначна: «Я перамог свет». Хрыстос не толькі сказаў, ён таксама пацвердзіў гэта сваім жыццём і паказаў, што ўсё, што ў гэтым свеце ёсць, яно часовае, жыццё часовае, і смерць над чалавекам не мае ўлады. Хрыстос перамог смерць. А таму мы, хрысціяне, спакойна да гэтай рэчаіснасці адносімся. Чаго баяцца? Хрыста, які нас апраўдывае? Спатканне з Богам Айцом? Не трэба гэтага баяцца. Трэба да гэтага рыхтавацца, сябры, рыхтавацца. А таму я яшчэ раз паўтараюся, пра гэтыя тэмы я раней казаў на гэтым YouTube-канале, гаварыў пра страх, гаварыў пра давер да Бога, да? Вось. І таксама і сёння хацелася б захвоціць, калі хтосьці яшчэ не слухаў гэтых разважанняў, што страх гэта зло, і ў сэрцы чалавека можа быць толькі баязень, страх Божы, то захвочваю паглядзець на YouTube-канале гэтае відэа таксама. Вось. А сёння ўсё ж такі хацелася б яшчэ раз засяродзіцца над гэтым пытаннем, так як насамрэч, ці трэба ў сённяшні час ісці ў касцёл, ці не трэба ісці ў касцёл? Адразу вам скажу, на гэтае пытанне няма добрага адказу. Няма. Калі хтосьці скажа, што трэба ісці ў касцёл, то адразу ён як бы падвяргае іншага чалавека небяспецы заражэння каронавіруса. Гэта праўда. А таму перад тым, як пойдзеш у касцёл, падумай, ці ісці, ці не ісці. А калі хтосьці скажа, не трэба ісці ў касцёл, то таксама дзе логіка? Як гэта не трэба маліцца? Як гэта не трэба давяраць Богу? Сябры, і сапраўды можна ў гэтых адказах заблытацца і не дайсці да ніякай разумнай думкі, калі пачнём толькі разважаць у гэтых крытэрыях. Ці трэба, ці не трэба. Мы, хрысціяне, адказваючы на такія пытанні, павінны ўмець перастроіць сваё мышленне, да, і пачаць думаць па-божаму. Увесь Вялікі пост, ён акурат і прадназначаны для таго, каб мы навучыліся думаць па-божаму, разважаць па-божаму.
Вось. Ну і ў гэтым моманце хачу таксама зацытаваць слова апостала Паўлы. Гэтыя словы гучаць у першым пасланні да Карынцянаў у раздзеле 10, верш 31. І вось тут апостал Павел кажа: «Ці ясце, ці п'яце, ці нешта робіце, усё рабіце на славу Божую». Усё, што мы робім, трэба рабіць дзеля славы Божай. І калі выбіраем у гэтым пытанні, ці ісці ў касцёл ці не ісці, падумай, у чым тут праявіцца слава Божая. Калі выбіраеш, прымаеш рашэнне ісці ў касцёл, таксама падумай, як праявіцца слава Божая. Гэта, ведаеце, не банальныя словы, гэта не проста камусьці здалося б, пустаслоўе. Не, гэта, ведаеце, не пустаслоўе. Бо тое, што мы робім, наш учынак набіраюць моц, ці ён добры, ці не добры, і ацэньваем яго паводле таго, з якой матывацыяй гэта робім. І калі мы не ідзём у касцёл акурат з той матывацыі, што я себе адчуваю кепска і з'яўляюся патэнцыйным, быць можа, разносчыкам каронавіруса, я не іду ў касцёл для таго, каб не заразіць іншых, то гэта добрая справа. Не ідзі ў касцёл. Калі ты маеш адказнасць у сваёй хаце, дзе жывеш, за людзей старэйшых ці за дзяцей, і не ідзеш у касцёл з той прычыны, што маеш адказнасць і баішся заразіць іх, не ідзі ў касцёл у гэты час. Калі ўвогуле маеш у сэрцы панічны страх зблізіцца з іншым чалавекам, не ідзі ў касцёл. І ў гэтых рашэннях, у тваіх рашэннях праявіцца слава Божая. У гэтым праявіцца. Але з іншага боку, калі ты ўсё ж такі добра пачуваешся і хочаш маліцца, пайдзі маліцца. Захавай усе меры бяспекі, усе меры бяспекі захавай. І ідзі ў касцёл, памаліся там свайму Богу. І Бог пачуе цябе, і па веры тваёй станецца табе. Ведаеце, не можна ў гэтым плане нейкім чынам маніпуляваць, шукаючы адказы на гэтае пытанне. І мне не да канца зразумела рэакцыя некаторых таксама вернікаў, хрысціянаў, католікаў, якія, напрыклад, выказваюцца адносна таго, што ці трэба ісці ў касцёл, ці не трэба ў касцёл, спрабуюць абвінаваціць таксама наш касцёл іерархаў, біскупаў, што яны не прынялі дастатковых мераў для таго, каб спыніць малітвы публічныя з людзьмі і каб не маліцца. Я не думаю, што гэта слушна. Это неправільныя заўвагі. Я лічу, што ў дадзеным плане ўсё ж такі нашы біскупы адносна на Беларусі, адносна таго бяспечнага падыходу ў дадзенай сітуацыі прынялі цалкам адэкватныя меры. Адразу было заяўлена, пасля таго, як таксама як у Ватыкане прынялі адпаведныя дакументы, распрацавалі, як маліцца падчас трыдума пасхальнага. Вось, нават было ўведзена беспрэцэдэнтнае рашэнне, што можна нават на трыдум пасхальны святар можа маліцца без удзелу людзей, таму што ў большасці краін Еўропы сёння немагчыма памаліцца разам з людзьмі. Там строгія меры каранціну. Немагчыма. І таму гэта ўводзіцца, што святар без людзей ён можа памаліцца і павінен памаліцца. І гэта, ведаеце, правільна. І там, дзе ў Еўропе, там, дзе ўведзены строгі каранцін, як на дзяржаўным узроўні, там нармальна, што касцёл таксама увёў гэты каранцін. І гэта праяўляецца комплексны клопат пра кожнага чалавека. І дзяржава клапоціцца, і касцёл таксама клапоціцца. І не можа быць інакш. У нашай сітуацыі мы ведаем, што з пэўных прычынаў каранціну няма ўведзенага. А тыя нормы, якія ў дзяржаве прымаюцца, каб нейкім чынам асцерагчы здароўе
кожнага, яны, на жаль, часам прымаюцца з запазненнем. І гэтыя нормы, на жаль, не заўсёды дастатковыя. А часам некаторыя рашэнні, якія прымаюцца, яны ўвогуле не маюць пэўнай логікі. І вось у дадзеным кантэксце, калі біскупы нашы прымаюць рашэнне і публічна звяртаюцца да ўсіх вернікаў, што калі хтосьці мае страх не ідзі ў касцёл, да, ты маеш права не пайсці ў касцёл, ты маеш права памаліцца, прыняўшы ўдзел на малітве дзякуючы тэлебачанню, дзякуючы радыё, дзякуючы інтэрнетным рэсурсам, да? Ну то калі ласка. І тут у дадзеным плане цяжка мець прэтэнзіі якія-кольвіч. Тут досыць мудрае рашэнне было прынята. Ну і апошнія таксама заявы, хоць бы ўзяць і сённяшнія заявы, якія захвочваюць таксама, калі можаце пазастацца дома, пазастаньцеся дома і маліцеся дома. І гэта, ведаеце, таксама рашэнне цалкам правільнае. Але у дадзеным плане нельга таксама абмежавацца пэўнай такой палавінчатасцю, да. Разумееце, у свеце, там, дзе каранцін уведзены, то там ён уведзены комплексна. Это значыць, кожная інстытуцыя, неважна якая, ці рэлігійная, ці светская, усіх абавязвае каранцін, да. А тут, калі увесці каранцін толькі ў касцеле, то гэта не ўратуе сітуацыі. Бачыце, я узгадаў, што некаторыя рашэнні не маюць логікі з боку нашай дзяржавы. Напрыклад, у Віцебскай вобласці рассылаліся паведамленні для галоўнага санітарнага ўрача як рэкамендацыі, каб зачынілі нядзельныя школы. Я лічу, што гэтая рэкамендацыя парада слушная на дадзены час. Я не супраць зачыніць нядзельную школу. Але калі гучыць рэкамендацыі зачыніць нядзельныя школы, чаму не гучаць рэкамендацыі зачыніць таксама школу ў дзяржаве на дадзены момант? Чаму гэтага яшчэ няма? Чаму да гэтага часу няма адназначнага адказу, ці ў панядзелак вучні павінны пайсці ў школу ці не? Канешне, не павінны пайсці ў школу. Дай Божа, каб усім чыноўнікам хапіла мудрасці такое рашэнне прыняць. Я думаю, што гэта рашэнне будзе прынятае. І вось, калі ў сённяшні час таксама казаць верніку, не ідзі ў касцёл, пазастанься дома, а не сказаць таксама сваёй пастве, не ідзі на суботнік, які ў нас запланаваны 20 красавіка, не ідзі на парад, які таксама запланаваны 9 мая, а яшчэ да гэтага часу я сумняваюся, што мы пераадолеем каронавірус. І вось калі сказаць толькі не ідзі ў касцёл, а ідзі ў школу, на працу, ідзі ў краму, гуляй далей у футбол, у хакей, дзе логіка? І вось само тое, што не ідзі ў касцёл у дадзенай сітуацыі беларускай, ніяк ні цябе, ні мяне гэта не зможа ўратаваць. Гэта занадта мала, гэта палавінчатая мера. Трэба далей прадпрымаць пэўныя крокі і далей рабіць намаганне, каб сапраўды праявіць свой клопат пра ўсю паству. Да? А таму мы таксама, як католікі, як вернікі, павінны звяртацца да свецкай улады. Вось, каб яны таксама ўвялі адпаведныя нормы, якія могуць паспрыяць таму, каб змінімалізаваць кантакты, сацыяльныя кантакты людзей у сённяшні час. Напэўна, немагчыма ў нашай краіне увесці каранцін так, як робіцца ва ўсім свеце, бо там неяк жывуць інакш, там яны запасы маюць, фінансавыя сродкі маюць, і яны могуць сабе это дазволіць. А мы сабе абралі такую ўладу, якая не была ў стане паклапаціцца пра народ свой, каб зрабіць дастаткова запасаў, каб таксама, напрыклад, як і ў Расіі, адправіць на месяц часу на адпачынак усіх. А чаму не? Пытанне толькі, чым займалася тыя людзі, якія павінны былі клапаціцца пра такі час, наперад думаць, чаму яны гэтага не зрабілі. Але зараз не аб гэтым пытанне. Да? Мы вяртаемся да гэтай тэмы, ці трэба ісці ў касцёл, ці не трэба ў касцёл. Як разумееце, сябры, тут адказ павінен кожны прымаць індывідуальна.
І не трэба спяшацца крытыкаваць таксама ў дадзенай сітуацыі касцёл, што яны недастаткова клапоцяцца. Не трэба таксама спяшацца крытыкаваць біскупаў за тое, што яны сказалі, што не трэба, што заахвочваем вас пазастацца дома, бо некаторыя таксама крытыкуюць, што біскупы не маюць веры. Не, сябры, гэта не справа веры. Калі біскупы кажуць пазастаньцеся дома, калі гэта магчыма, то гэта не значыць, што яны не маюць тут веры. Тут, бачыце, у дадзенай сітуацыі тут праяўляецца тонкая мяжа паміж нашай верай і паміж нашым розумам. Да? Калі Бог даў нам веру, то мы павінны верыць, да? І сваю веру праявіць ва ўсім, як гэта тут магчыма, і давер павінен быць. Не можа быць панікі, не можа быць страху. Да? Вось страху не павінна быць, што я узгадаў на самым пачатку, потому што страх это зло, страх это грэх. Не можаш падацца паніцы. Нават калі каронавірус, нават калі людзі паміраюць, ты павінен мець спакойны дух, таму што Бог з намі. Ну што это з таго, да. Вось. Так што мы павінны умець праявіць тут веру, перамагчы свой страх. Ну а з іншага боку таксама нічога новага пад сонцам, як кажа Эклезіаст. І на ўсе нашы пытанні ёсць адказы ў Слове Божым. Напрыклад, звяртаюся да прарока Ісаі, і там знаходжу такі цікавы радок у раздзеле 26, верш 20. І гэтыя словы пасуюць, як на сённяшні момант. Ісая кажа прарок: «Ідзі, народзе мой, увайдзі ў пакоі твае і замкні за сабою дзверы твае. Схавайся на хвіліну, пакуль не мінаецца гнеў». Вось, гэты словы добра пасуюць дзеля таго, каб сапраўды ў гэтым часе не пайсці ў касцёл, але святкаваць і пасхальны трыдум, і нядзелю вербную, прабываючы дома і прымаючы ўдзел у літургіі віртуальна, яднаючыся духоўна, калі глядзім праз інтэрнэт ці праз тэлебачанне, а тут, бачыце, ужо ўсе добра паклапаціліся, і дзяржаўныя інстытуцыі, і касцёл таксама, што усе службы пасхальнага трыдума будуць трансліравацца на тэлебачанні. І за гэта дзякуй Богу за такі клопат, які той, хто павінен быў праявіў гэты клопат. Да? Вось. Ну а з іншага боку, той, хто ідзе ў касцёл, таксама няхай памятае аб тым, што Бог цябе не пакіне. Да? Бог не пакіне, як кажа прарок Ісая у раздзеле 43, вершы 2. «Калі будзеш пераходзіць праз воды, я з табою. Альбо цераз рэкі, яны цябе не патопяць. А калі пойдзеш праз агонь, не апячэшся, і полымя цябе не апаліць». Бачыце, Слова Божае, яно сапраўды мудрае, яно дапамагае нам прымаць правільныя рашэнні. Галоўнае тое, з якім матывам усё робім. І вось падсумоўваючы, хацелася б сказаць толькі адно, да. Калі хтосьці пачуў словы біскупаў, што не ідзіце ў касцёл, і ад гэтых слоў мае радасць не з той прычыны, што біскупы клапоцяцца пра сваю паству і пра народ, але з той прычыны: «О, я і не хацеў ісці ў касцёл, і не пайду». І хтосьці падумае: «Ну, калі ўжо сказалі біскупы, пазастаньцеся дома, ну, то я ахвотна пазастануся дома». І хтосьці падумае, што будзе мець больш вольнага часу і будзе мець радасць з той прычыны, што добра, што каронавірус, што не трэба ў касцёл ісці. Ну, то тады ў цябе трагедыя ў жыцці. Штось не так з твоёй верай. І гэта ўжо неправільна. А тады ўжо ўсё адно, ці ты пойдзеш у касцёл, ці не пойдзеш. Табе ўжо нічога не дапаможа. Ну, неяк так. А той, хто ўсё ж такі ідзе ў касцёл, захоўваючы ўсе меры бяспекі, мыючы рукі, выкарыстоўваючы антысептыкі, усе, которые магчымы, да? Вось, то можа быць спакойны, можаце узгадаць словы Божага Сына, які кажа, што «Я перамог свет». Гэта слово мы знаходзім у кнізе
у Євангелії паводле святого Яна. Да? І Христос захочує не хвилюватися, не турбуватися, не боятися, але тільки вірити у Його, який є і життям, і у воскрешенням нашим. Ось так от, сябри. Так ці треба ісці ў касцёл, ці не трэба ісці ў касцёл? Вось гэта пытанне. Адказвайце на яго. З верою ў сэрцы, молячыся да Бога, адказвайце на гэтае пытанне, шукайце адказ. І няхай нам у гэтым благаслаўляе Бог. Здароўя вам, сябры, усяго добрага, з Богам, да новых спатканняў. Стаўце падабайку, калі вам спадабалася, калі вы даслухалі до конца. Подписывайтесь таксама на канал. Дзяліцеся гэтым відэа ў сацыяльных сетках. Ну і дарэчы, калі хто мае магчымасць, падзяліцеся антысептыкамі. У расонах цэлы тыдзень немагчыма яго купіць. І вось для ўсіх тых, хто робіць громкія заяўленні, што ўсё зроблена ў Віцебскай вобласці дзеля таго, каб перасцерагчы людзей, адкажыце мне на пытанне, чаму цэлы тыдзень немагчыма купіць антысептыкаў у расонскай аптэцы. На жаль, падобная сітуацыя і ў іншых раённых цэнтрах. Здароўя, усяго добрага.